Зоопарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя. Супакою добра, дарагія слухачы і гледачы радыё Марыя. Меня зовут отец Евген Голуб, і гэта фінальны эпізод нашага зоопарку у галаве, нашых великапостных рэкалекцый, які прысвечаны гэтым разам не якомусьці з духаў зла, а адказам на вашы пытанні. Учора ўначы раздавалі Оскары, да мяне не прыляцеў, але прыляцелі вашыя пытанні да мяне ад нашых цудоўных рэдактараў з радыё Марыя. І сёння будзем іх зачытваць, і сёння пастараюся на некаторыя з іх адказаць таксама. Без уступаў непатрэбных пачынаем. Я как-то раньше думала, что если я буду ходить чаще на исповедь, то грехов будет меньше. И что я буду говорить потом. Но как я ошибалась, к сожалению, они проявляются и приходится их отфутболивать, как мячик, по-разному выходит. Мои дорогие, сапраўды, ёсць такое меркаванне, что, калі будешь спавядацца часцей, то грахоў будзе аб'ектыўна менш, таму што, ты вызнаў грэх, і всё, і закрытая справа. Але праўда ў тым, што чым бліжэй да святла, тым больш бачым розных драпінак, трэшчынак, плямак і іншых рэчаў. Это абсолютно нормально. Сэнс не ў тым, каб мы сталі дысцыліраванымі. Сэнс не ў тым, каб мы гэтыя грахі як не ведаю, як акенцы закрывалі адно па адным, да? Як адвент-календары для дзяцей. А можа, хутчэй гаворка пра тое, што ў працы над сабой, змаганні з канкрэтнымі грахамі мы асягаем гэтую дасканаласць, асягаем тое, што называецца святасцю, у з'яднанні з Богам. В сэнсе, фокус пераносіцца з нас і нашых грахоў і нашага самаачышчэння на тое, што Бог нам дапамагае у гэтай працы, на тое, што Бог у цэнтры знаходзіцца. Сутнасць такая, што грэх перашкаджае мне бачыць Бога. Чым бліжэй я да Бога імкнуся, праз споведь рэгулярна, я Бога ўсё больш пускаю сваё жыццё, тым больш я Бога бачу, тым менш я на граху акцэнт раблю, тым менш ввогуле я ў эту сферу грахоў уваходжу. Я гэта часта параўноўваю да сокавыціскальнай машыны. Ёсць сок, ёсць жмых заўсёды, які застаецца ад працэсу. І споведь, па сутнасці, гэта выкіданне гэтага жмыха. Не дзеля самога жмыха, а для того, каб далей можна было гэты сок ціснуць. Вось так і ў жыцці. Для того, каб добро магло трываць, трэба гэтае зло жыцця выкінуць, каб дом не заставаўся пусты, а каб гэты дом запрасіць Бога. Таму што калі проста я буду канцэнтравацца на грахах, мне будзе той працэс, які Езус апісваў у Евангелі. Я вымяту свой дом, прыйдуць новыя злыя духі, зноў насмецяць, вымяту іх, новыя прыйдуць і так далей. Так яно і будзе збольшага. Але чым больш я Бога буду у жыццё сваё сцягіваць, тым больш гэтага Бога там будзе. Наконт гастрэмаргіі пытанне, што рабіць, калі ў часе посту парушыў пастанову не есці мяса? Тут трэба яшчэ зразумець, якая там пастанова была. Калі пастанова была такая, што не буду цэлы пост мяса есці, тут трэба добра паглядзець на тое, ці хопіць мне сілаў вось так дапасціць да канца, таму што мяса таксама мае пажыўныя элементы ў сабе, жалеза нам патрэбна як мінімум, бялок нам патрэбны як мінімум. І тыя, хто посціць прафесійна, скажем так, у праваславі, напрыклад, пост гэты больш суровы, чым наш, ён манаскі. І традыцыя манаская, яна ведае, як уваходзіць пост і выходзіць з посту таксама. А той, хто думае, што раптам будзе на хлебе вадзе, а потом раптам можа есці нармальна, это неправда. Арганізм скажа не, таму што это будзе вялікі пераскок. Вось той, хто посціць прафесійна, ведае, што трэба на меру чалавека это рабіць. Таму нас, каталікоў, абавязвае не есці мяса. І гэта касцёльная запаведь, не боская. Бог там да мяса нашага мала што мае. Але мы такім чынам у традыцыі выражаем нашы вось гэтае прагненне таксама адмовіцца ад чагосьці і не ядзім мяса ў пятніцу і ў тыя дні, якія звязаны з якасным пастом. То бок гэта папяльцовая серада, то бок гэта вялікая пятніца, і яшчэ ёсць некалькі такіх момантаў, калі хтосьці, напрыклад, у манаскім ордэне, там ёсць свае яшчэ асаблівыя такія посты розныя. Але нас абавязвае пераважна каталікоў збольшая пятніца. Серада, напрыклад, гэта традыцыя. Гэта ўжо тое, што ўвайшло дабравольна. Яна ўсіх не абавязвае.
Нейкія там іншыя дні, якія чалавек сабе выбірае, ёсць розныя супольнасці харызматычныя, там яны посцяць па-свойму. Вось, гэта ўжо справа традыцый. Але абавязвае ўсіх нас выключна пятніца. Вось, на тыдні, звычайна. Таму, я думаю, пачаць з таго, што абавязковае, а паступова, калі гэтага мала, калі душа просіць больш, тады можна старацца штосьці больш дадаваць ужо. Наконт люксуры, два пытанні. Першае пытанне, ці магчыма справіцца з люксурыяй, з распустай раз і на ўсё жыццё? Адказ ад аднаго з старых манахаў, так, магчыма, паўгадзіны пасля смерці. Вось, на жаль, пакуль мы маем цела, гэтае цела, от калі сур'ёзна ўжо гаварыць, гэтае цела з намі будзе. І спакусы адносна гэтае цела будуць. І гэта нармальная справа. Думаю, што сэнс менавіта ў тым, каб мы проста ўмелі інтэграваць нашу сексуальнасць. Не сублімаваць яе, не замяняць яе на нешта іншае. Ведаеце, як у фільме з Челентана, который рубіў дрова. Вось. А інтэграваць, казаць сабе, што я маю цела, мне, напрыклад, падабаюцца, там, не ведаю, там, хлопцы, дзяўчаты, дзяўчатам, хлопцы і так далей, не ведаю. Але ёсць, па-першае, мне пэўныя выбары жыццёвыя. Калі чалавек у сужанстве, калі чалавек у манастве, калі чалавек у святарстве, гэта выбар чалавека. І дзякуючы гэтаму, вось, я тут інтэгрую сваю сексуальнасць з маім выбарам. Вось, разумею сябе як чалавека цялеснага, разумею сябе як чалавека мужа, чалавека жонку, чалавека, не ведаю, там, ксяндза і так далей. Вось, і таму зразумела, што такая сфера, з якой трэба навучыцца жыць. Вось, тое, што думкі прыходзяць, гэта яшчэ не грэх, калі ты іх не прысваиваеш. Тое, што чалавек можа саграшыць у любой запаведзі, не толькі ў гэтай 6-й, гэта нагода для таго, каб падняцца і ісці далей. Ось. І не трэба дэманізаваць 6-ю запаведь. У некаторых людзей усе грахі зводзяцца да 6-й запаведзі. В сэнсе, як ужо супраць 6-й саграшыў, трэба да споведзі ісці. Як не саграшыў, не трэба нікуды хадзіць. Гэта звязана з чым? Гэта звязана з тым, што наша сексуальнасць, быццё мужчынай і жанчынай, мужчынам і жанчынай, прабачце, звязана з тоеснасцю глыбокай. То бок гэта вось першая рэч, пра якую Біблія кажа, вось чым мы адрозніваемся. І таму, даражэнькія, сэнс менавіта ў тым, каб мы разумелі, што ёсць іншыя грахі таксама, апрача гэтага, каб не акцэнтаваць менавіта толькі на гэтым. Але калі будуць праблемы ў гэтай сферы, самая такая канкрэтная, самая чоткая стратэгія гэта інтэграваць, разумець сябе. Інтэграваць сваю сексуальнасць со сваім станам, со сваім пакліканнем, сваім выбарам, разумеючы, што это дар. Не дэманізаваць сваё цела. Як можа частка нас быць дрэннай сама праз сябе? Мы не анёлы, мы людзі. Ось і таму цела трэба разумець, цела трэба прыняць. Другое пытанне. Зараз шмат сем'яў распадаецца або праходзіць праз здраду аднаго з сужанкаў. Тым з нас, хто назірае такое, цяжка не асуджаць здрадніка. Як з гэтым справіцца? Ну, мои дарагія, асуджэнне здрадніка, яно прыходзіць па якой прычыне? Яно прыходзіць па прычыне такога жалю, што сям'я распалася. І гэта зазвычай мае таксама эмацыйны нейкі такі акрас, звязаны з тым, што магчыма, это блізкія нейкія, родныя нейкія, і жаль таго, што нешта было цэльнае, прыгожае, божае, і раптам развалілася. Мы, з аднаго боку, можам, канешне, павесіць усю віну на гэтага чалавека, які здрадзіў і разбіў сям'ю. І, можа быць, у гэтым будзе нават нешта слушнае, бо хтосьці ж мусіць быць адказны за гэтую сітуацыю. Але тут варта не столькі шукаць вінаватага, колькі разумець, наколькі далікатны гэты працэс кахання сямейнага жыцця, дзе абыдвое працуюць. Наколькі гэта такі вось адказны працэс, бо кожны з сужанкаў можа толькі на 50% максімальна паўплываць на сужанства. Гэта казкі такія, што хтосьці можа любіць за дваіх. І калі ў дрэва ударыць з аднаго боку, ўсё дрэва церпіць. Не толькі той бок, які ударылі. Таму гэта звязана з тым, што здрада ж яна не прыходзіць раптоўна. Здрада узнікае дзякуючы таму, што паступова нейкі разлад, нейкая пустка з'яўляецца, якую адзін з сужанкаў хоча запоўніць.
альбо хтосьці не усур'ёз успрымае тыя абяцанні, якія складаў падчас шлюбу. Гэта як бы праява большай праблемы. Здрада гэта толькі вынік таго, што паступова гэта аддаленне адбывалася, альбо ніколі прыбліжэнне і не здарылася у сужанстве. Таму гэта хутчэй не столькі момант, каб гараваць і шукаць вінаватага, і каб гэта вінаватага зараз тут асуджаць, не ведаю, крыўдзіць нейкім чынам, помсціць яму і так далей. Абсалютна не. Гэта хутчэй момант, каб падтрымаць таго, каго эта здрада найбольш раніла. Каб падтрымаць таго і тых, каго гэты разрыў сям'і найбольш пакрыўдзіў. Таму што яны ў гэтым моманце патрабуюць падтрымкі. Ад таго, што мы скажам, гэта адбылося дзякуючы вось гэтаму, нічога не зменіцца. І гэты дом развалены, так, які быў калісьці цэлым, трэба збіраць. І гэтым людзям, якія патрабуюць любові, часта это дзеці у тых сем'ях. Часта гэта той сужанкаў, які быў здраджаны, якому цяжка прабачыць, это таксама цалкам натуральна. Трэба яго падтрымаць, ці яе. Таму што гэта і ёсць тая першая дапамога у гэтым выпадку, якую менавіта па-хрысціянску варта аказваць. А чалавек слабы, чалавек грэшны, кожны з нас па-свойму. І гэта не для таго кажу, каб неяк выгарадзіць вось это здрадніка, а таму што Бог сам па сабе, які з'явіцца міласэрнасцю, ён адзіны грэх, які не можа прабачыць, это калі чалавек свядома на яго закрываецца. Мы называем это у касцёле грахом супраць Святога Духа, пра які сам Езус сказаў, што не можа быць ён адпушчаны не з прычыны, што Бог злы, што ліміт прабачэння скончыўся, а з прычыны таго, што чалавек не хоча быць прабачаны, і Бог это шануе. Філаргірія. Срэбралюбства. Як правільна дзяліцца з іншымі лішкам багацця? Бо ёсць такія выказванні. Раз даваць і даваць патрэбна тое, што і табе каштоўнае, а не так бяры, бо выкінуць і аддам жывёле. Прыкра прымаць, прыкра не за тое, што цябе лічаць нечым ніжэйшым, а за людзей, часцей хрысціянаў. От тут такі момант. Можна падзяліцца маёмасцю такім чынам, каб паказаць чалавеку, што ты лепшы за чалавека. Можна падзяліцца маёмасцю такім чынам, каб паказаць, што той, хто прыняў, ніжэйшы за цябе. І я абсалютна разумею, што ў такім выпадку, калі цябе змушае патрэба прыняць, прымеш, ну і праглынеш крыўду. Альбо скажаш, не, дзякуй, абыдуся. Дапамога для мяне асабіста вось, таму што зноў што колькі людзей, толькі меркаванняў, хтосьці будзе кажа, што вот не можна даваць там грошы, трэба падтрымліваць там матэрыяльны іншы спосаб, там ежай, нейкімі там рэчамі, хтосьці скажа, яшчэ розныя ёсць меркаванні. Я лічу, што тут вельмі важны момант. Па-першае, людзі важнейшыя за грошы і за рэчы. Трэба сябе да гэтага выхоўваць, я сябе да гэтага таксама выхоўваю. Не значит, што у мяне так адразу так вот стаіць, і я такі цудоўны в этом. По-рознаму бывае. Але я сябе да гэтага выхоўваю, таму што гэта ёсць хрысціянскі прынцып. Чалавек вышэй над матэрыяльныя розныя даброты, но гісторыя Лазара. Чаму этой гісторыі Лазара, жабрака, толькі Лазар мае імя? Каб нам паказаць, што это Лазар таксама асоба. Бо імя азначае сутнасць, імя азначае асобу в Святым Пісанні. Але таксама ёсць вельмі прыгожае выказванне, каб радасна даваць. Радаснага даўцу любіць Бог. Калі ты радасна даеш, калі ты даеш без нейкіх такіх момантаў, што можа варта ці не варта, можа даць, але даў міласці, но потом хожу і сумую, чаму я столькі даў, чаму можна менш даць і так далей, то лепей вогуле не даваць. Калі чалавек ведае, што будзе зараз это ўсё абсмоктаваць і зрабіў жэст, і ўсё, і зрабіў. Да? Замест того, каб зрабіў, пасля шкадаваць, а можа, чаму я, навошта я так пахопна, можа, трэба было 1/3 даць з гэтага, 1/10, 1/100 і так далей. Ну, таму што гэта пакажа нам то, што мы зрабілі крок наперад і 2 крокі назад. Таму, калі хочаш, то радасна дзяліся. Калі радасна дзелішся, это прыносіць табе радасць. Што значыць радасна дзяліцца? Адкрыта на это чалавека, не пралічваць, не вылічваць і адчуваць, што в гэтым моменце я хачу зрабіць гэты жэст, і гэты жэст прынясе мне таксама задавальненне, прынясе мне радасць. Таму што даваць таксама прыемна. Раздаваць таксама прыемна. Ці трэба быць багатым? Ці, прабачце, ці грэх быць багатым?
Мець дарагую машыну, ездзіць у далёкія адпачынкі, калі вакол шмат людзей бедных. Няма грэху быць багатым. Езус кажа, што багаты чалавек увойдзе ў валадарстве Божие, але праз ігольнае вуха, так як вярблюд праз ігольнае вуха. Гэта значыць, пасля ўжо дарабілі такую версію, што ў Іерусаліме недзе там ёсць вось эта брама вузкая, праз якую толькі не нагружаны вярблюд пройдзе, ось, і таму чалавек мусіць усё раздаць, каб трапіць у валадарства. Езус кажа пра што у гэтай метафоры? Даслоўна біблісты кажуць. Езус кажа пра то, што вот як немагчыма амаль што, здаецца, вярблюду прайсці праз гэта ігольнае вуха, так вельмі складана будзе чалавеку багатаму адкінуць усё тое, што яму дае пачуццё некага такога першынства сярод іншых людзей, пачуццё магчымасцяў, улады і іншых рэчаў. Але Езус таксама дадае, але ў Бога ўсё магчымае. Ёсць прыклады святых, якія былі багатымі. Ёсць прыклады святых, якія раздавалі сваю маёмасць. Ёсць прыклады святых, якія карысталіся за той маёмасці. Хоць бы, не ведаю, Людовік, які быў тэрцыярыем, кароль Францыі, альбо святы Казімір, напрыклад. Яны не адмаўляліся ад маёмасці, але яны мелі ў галаве вельмі канкрэтную іерархію, што важна, што не важна. Дзяліліся ёй, карысталіся гэтым. Святая Ядзвіга, якая весь свой пасаг аддала, каб людзі маглі вучыцца ва універсітэце, напрыклад. Чалавек выкарыстаў магчымасць, якую меў, падумаеш пра іншых людзей. Я думаю, што багацце таксама з аднаго боку і дар Божы, але і выпрабаванне. Выпрабаванне і экзамены, які трэба прайсці, не ўсе праходзяць. Гнев. Кстати, оттягивать грех или какую-то зависимость тоже помогает. Ці правильно разважае наш слухач? Пытаюцца дзяўчаты з Радыё Марыя. Адцягваць грэх, я пра гэта казаў, калі мы былі ў тэме гневу, у сэнсе, каб адразу не рэагаваць, каб нейкім чынам вось даць сабе час у гэтым гневе, каб сонца не зайшло над гэтым гневам. Я думаю, што з іншымі грэхамі, ведаеце, тактыка перачакаць, яна можа і добрая, не з усімі падыходзіць. З некаторымі грэхамі тактыка перачакаць, у сэнсе не рабіць адразу, вось нейка кроку, цалкам слушная. Ёсць такія грахі, дзе калі цябе падмывае, вось, ну давай ужо грашы, сказаць, ну пачакаем, не зараз, абдумаем. Вось, толькі праблема ў тым, што мы не ў стане часамі гэта зрабіць. Ведаеце, вельмі складана не перакрочыць мяжу граху. В сэнсе стаць, вот, ведаеце, як чалавек стае над стромым берагам ракі і глядзіць, вот я як бы яшчэ на беразе, там уже рака, яшчэ трошкі вось крочак, і я звалюся, але я яшчэ устаю. Вось тое самае нам хочацца з грахом рабіць, каб мы вот там засталіся, на это грэх паглядзелі, максімальна этой радасці, якой нам грэх абяцалі, взялі сабе, але не саграшылі, такое немагчыма. Як толькі ты стаў вось на той мяжы, ты ўжо 100% тебе як чорная дзіра, это грэх можа засасаць. Вось таму для некаторых грэхоў лепей проста трымацца здаля ад іх і адразу прысякаць. З некаторымі тактыка працуе, з некаторымі не. Вось калі чалавек бачыць па сабе, што я столькі разоў сабе абяцаў, вось і вельмі блізка да грэху падышоў і зноў його зваліўся, то там найлепей проста это рабіць так вот як самурай, так не і ўсё. І вось это не, это таксама евангельская штука. Езус кажа так, не. Усё, што іншае ад злога. Значит, мы ствараем некие такие просторы, а не чорныя, а не белыя, шэрыя такія просторы, у якіх грэх себе добра адчувае. Ён можа замаскаваць сябе, мы нават не будзем свядомыя, што ўжо грашым, а ён ужо будзе дзейнічаць. І таму найчасцей найлепей гэта рабіць так па-самурайску. Ось, але калі ёсць сітуацыя, дзе трэба вырашаць, а я не пэўны, тады вось пачакаць, адчакаць можа быць добрай тактыкай. Липе. Отчай и смуток. Выдатно. Прекрасная передача. Дякую великий. Полезная для всех, а особенно для людей, охваченных тревогой. Сейчас такое время, столько событий в мире негативных, что тревожное состояние почти норма для многих. Как справляться с этим? Мои дорогие, ну заўсёды ў свеце былі ситуации, калі было шмат негативных падзеяў. И наш час нічым не адрозніваецца ад іншых часоў. Магчыма, людзі былі просто больш стрэсаўстойлівымі з прычыны таго, што не было такога вялікага
інфармацыйнага шуму, такой вялікай колькасці інфармацыі, як зараз, бо я сапраўды вельмі шмат, і наш мозг бедны пытаецца гэта ўсё неяк пераварыць, не можа, не здолее, і таму вось гэта перажыванне ад наплыву інфармацыі, это дум-скролінг, як называюць его часта, вось прысутна ў нашым жыцці. Што рабіць? Па-першае, колькасць інфармацыі абмяжоўваем, на якую мы не паўплываем, якая на нас уплывае, а мы на яе не паўплываем. І ніяк мы жыццём не паўплываем на тое, каб навіны дрэнныя змяніліся на добрыя. Па-другое, што мы робім? Трэба, каб было ў жыцці некі такі момант зазямлення, ведаеце, і часта праз цела таксама. Я думаю, што тут прафесіянальны псіхолог, тэрапеўт, псіхатэрапеўт маглі б параіць больш, але як вось на мой розум святарскі і на мой досвед практычны, класна, калі у цябе ёсць такі момант, дзе ты можаш пабыць цішыні, прайсціся, выдыхнуць, памаліцца нават, вось каб сябе пачуць, практыкаванне нейкія фізічныя. Вось, я кажу, невялікі шпацыр можа зрабіць больш, чым не ведаю, чым усе гэтыя тэхнікі рацыянальныя, каб себе супакоіць. Магчыма, сесці падыхаць глыбока, выраўняе табе стан трывогі, гэтак жа добра, як не ведаю, калі будеш сядзець і сам себе пераконваць, што ўсё нармальна, тут праблем няма і так далей. Вось таму памятаць, што цела наша таксама нам дадзенае для того, каб рэгуляваць неяк вось гэтыя нашы станы трывожныя, калі яны вельмі яскравыя. Калі мы з імі справіцца не можам, варта звярнуцца да спецыяліста, нічога ў тым дрэннага няма. Стае прычына, моя хорошая, што як рука баліць, мы ж тую руку самі не лечым, ідзем да доктара. Як баліць галава там доўгі час, ці нага, ці сэрца, вось мы ідзем да спецыяліста, таму што разумеем, што справа рызыкоўная. Калі душа баліць, калі наша псіхіка нам таксама дае сігналы, што вось нервовая сістэма, што ўжо перагруз ідзе, чаму б не паспрабаваць прафесійна даць ёй таксама выдыхнуць. Не ўсё лечыцца малітвай, на жаль, непасрэдна. Можа, са мной хтось не згодзіцца, але калі нам галава баліць, мы вітае Марыя не молімся. Мы бярэм ібупрафенку альбо аспірынку, шце іншае. Вось тое самае і тут. Ёсць патрэба ў прафесійнай дапамозе, калі бачым, што ёсць сігналы, якія нельга ігнараваць, якія нам перашкаджаюць жыць. Мне только дошло, что я уже оступилась. Бывает. Думала, не есть сладкого, и повелась на это на днях. Здесь главное выдержать. Что делать, если во время поста нарушил свою постанову? Ну, что зрабіць, калі ішоў і спатыкнуўся? Ну, подняться і ісці далей. І пост нам не дадзены як алімпійскія гульні для хрысціянаў, каб мы здабылі там нейкі медаль, каб Бог нас пахваліў пасля этого, каб добра сябе адчуваць напрыканцы поста. Пост нам дадзены, каб мы ўсведамілі, што мы ідзем ад смерці да жыцця, што ёсць збавіцель, который нас збавіў. Гэта ж мы і святкуем. Вось, значыць, нават праз наш момант, калі мы аступіліся, памятаем про то, што ёсць, калі гэта была такая афіцыйная, скажем, пастанова, калі я пану Богу даў слова, ну я іду да споведзі, прашу прабачэння. Калі я бачу, што я не магу паснову змяніць, я тады прашу спаведніка памяняць мне эту пастанову, якуюсь іншую, больш сэнсоўную, але сэнс у чым? Сэнс у тым, каб ўсё-такі не перажываць, не ставіць сябе і вось гэтую сваю няўдачу ў цэнтры ўсяго, не акцэнтаваць яе. Акцэнтаваць тое, што гэта спосаб да Бога прыблізіцца. Усё, што мы ў пасце перажываем, наши удачи, наши неудачи, это ўсё спосаб прыблізіцца да Хрыста, перажыць эту праўду пра жыццё і смерць, пра перамогу жыцця над смерцю. І тады пост будзе не пра нас, а пра Езуса, які ўваскрэсае. Акедыя. Как-то давным я была в похожем состоянии, Акедыя. Ну, шмат людей, насамрэч, у падобным стане. Я размаўляючы з маёй сяброўкай псіхолагам, яна кажа, што людзі наконт дэпрэсіі таксама. Яна такая блізнячая сітуацыя да Акедыі падобная. Людзі хварэюць так, як і з прастудай. Вельмі часта ў лёгкіх нейкіх такіх момантах, у лёгкіх формах, і чалавек сам можа з яе выкруціцца. Вот, человек сам может паўстаць, але калі яна ў сур'ёзнай форме, там необходна дапамога уже. Мне вот сейчас бывает как плохо, ни с кем не хочется делиться чем-то, мало кто тебя выслушает, особенно когда ты подавлен. Что рабіць у такім выпадку? Что рабіць, калі табе здаецца, што цябе ніхто не выслухае?
Вось, тут розніца паміж мяне ніхто не хоча слухаць, і мне здаецца, што мяне ніхто не хоча слухаць. Таму што бывае такое, што нам просто у такім стане вось акедый менавіта, да? Не толькі дэпрэсіі, такой класічнай дэпрэсіі, а акедый, там, дзе духовная яшчэ барацьба ідзе, чалавек просто адчувае у сабе тое, што ніхто яго не любіць і не варта ні да кого звяртацца. Чалавек адчувае тое, што вот усё яны з іншай планеты. Я нейкі такі вось не такі, як трэба. І гэты момант трэба перамагчы. Тут трэба на сілу пайсці паразмаўляць, на сілу адкрыцца, на сілу прыйсці на нейкае супольнае спатканне з тае прычыны, што хоча нас зламаць злы дух, асобна аддзяліўшы ад іншых людзей. Узаемадзеянне з людзьмі. Яно можа прыносіць і тэрапеўтычны эфект з пункту гледжання псіхалогіі, і духовны эфект такі, што я буду за тымі людзьмі, я слабы, і людзі гэтыя слабыя. Я разумею то, што я гэткі сам у нейкіх сферах, як яны, не ставлю сябе вышэй, не ставлю сябе ніжэй, бо вельмі часта пыха таксама можа так дзейнічаць, што паказвае мне, што мяне ніхто не любіць, яны ўсе горшыя, чым я, вось таму мяне не любяць, вось я унікальны буду сам сабе. І чалавек, як такая снежная каралева, жыве ў такім уяўным сваім замку. Вось таму тут варта спрабаваць. Калі ж сапраўды вот ніхто не хоча мяне выслухаць, гэта непрыемны стан, і сапраўды там ужо трэба штосьці старацца за там зрабіць, але вельмі часта ад нашае ўяўленні. Мы праектуем на іншых людзей, вось як яны на нас глядзяць, хаця яны, можа, гэта нават і несвядомыя. Хвала Христу, усё, што вы гаворыце, многа датычыць мяне. Ну, усіх нас. Бо у мяне дэпрэсія, сяджу на дэпрэсантах. Ну, жадаю вам паправіцца, жадаю вам з гэтай дэпрэсіі паўстаць. Таксама няма радасці, а так хочацца, як было раней. Як гэта перамагчы, калі прыйдзе гэтае пачуццё? Можа, гэта хвароба ад сатаны. Ну, дэпрэсія не хвароба ад сатаны. Дэпрэсія – гэта стан, дзе многа чаго закручана. І біялогія нашая, ось, адсутнасць сератаніна, і нейкія такія чыста чалавечыя моманты, далікатнасць нашая, успрыняцце свету, ну, шмат чаго. Нейкая падзея жыццёвая. Сэнс у чым? Сэнс у тым, каб уздзейнічаць таксама на гэты стан з усіх бакоў. І праз антыдэпрэсанты, і праз тэрапію, таму што адно без другого не працуе, і праз духоўны свет. У сэнсе праз еднасць з Богам, у якім я знаходжу падтрымку. Разуменне, то, што Бог ёсць, то, што Бог любячы, то, што Бог блізка, якое дае мне хрысціянскае жыццё, такое да глыбіні перажывальнае, перажытае, вось мной, яно дае падтрымку нават у стане дэпрэсіі, дзе патрабуецца таксама і медыкаментозная дапамога, антыдэпрэсанты, ну і тэрапія, без якой антыдэпрэсанты самі па сабе не будуць такім апошнім паратункам. Да? Таму я думаю, што тут трэба з усіх бакоў на гэты стан, які ўсе сферы жыцця атраўляе, калі чалавек не хоча радавацца, жыць, не мае сіл, не хоча, не мае сіл. Калі чалавек не мае сіл з ложка ўстаць, сэнсу не бачыць у гэтым, вярнуць сэнс, таксама вяртаць сэнс праз уздзеянне і на цела, і на душу, і на псіхіку. Ось, і жадаю вам з гэтага стану сапраўды як найхутчэй вярнуцца ў радасць, у надзею. Жадаю добрых людзей, якія вам дапамогуць. Таму што без падтрымкі блізкіх гэта вельмі складана. Кінадоксія, пустаслаўе. Як павысіць сваю вартасць у сваіх вачах, каб не трапіць у пастку кінадоксіі? Добрае пытанне, таму што час ад часу мы ўсе патрабуем, каб нам сказалі, што мы цудоўныя, што мы вартасныя. Ведаеце, я думаю, што ніводзін чалавек нас так не залюбіць, не запоўніць, з намі не сальецца, каб мы адчувалі сябе ў паўнаце давартасцяваны. Адзіны, хто это можа зрабіць, это Бог. Трэба, па-першае, прыняць тую праўду, і гэта вельмі класна апісвае Ірвін Ялом у кнізе «Экзістэнцыяльная псіхатэрапія». Прыняць тую праўду, што мы ўсе самотныя. Што у нас кожна ёсць такая праслоечка самоты, у кожным чалавеку яна застанецца, але Бог можа увайсці ў гэтую самоту, і вось менавіта ён і ёсць той, які мяне праз гэта падтрымлівае, які мне вартасць надае. Ну, моя вартасць – гэта цана яго жыцця. А? В сэнсе, я для Бога самая вартасная, таму што за мяне ён жыццё аддаў.
ну, па разрахунку хрысціянскім, у якім мы зараз знаходзімся з вамі напярэдадні адзначэння перажывання мукі Пана, смерці Хрыста і воскресення Хрыста. І гэтаксама Бог з чалавекам яднаецца. І мне вельмі падабаецца тое, што на фізічным узроўні гэта адбываецца ў эўхарыстыі, і больш у прыродзе няма такой з'явы, такого моманту, каб двое так з'ядналіся. Калі сапраўды адно становіцца часткай даслоўна другого. Калі мы становімся часткай цела Хрыста часткай наш. Это вельмі прыгожы момант камуніі. Комунію, значыць, з'яднанне па лаціне. Вось, і калі ёсць хтосьці, хто так хоча блізка быць мяне, гэта руйнуе маю самотнасць, бо пустаслаўе ж бярэцца насамрэч самотнасці. Яно бярэцца з пачуццё давартасяванасці, з жадання, каб на мяне глядзелі, каб мы захапляліся. Ну, каб я не быў сам. Тут перакручанае прагненне любові, пра што мы казалі мінулы раз. І Бог можа гэтае прагненне любові во мне заспакоіць. Я не надта адкрыты чалавек і саромеюся хваліць іншых людзей. Гэта блага, і што з гэтым рабіць? Спрабаваць не на сілу. Ёсць інтраверты, ёсць экстраверты, ёсць тыя, которые тебе будуць хваліць по любой прычыне, слушна ці не слушна. Ну, я такіх людзей баюся, таму што вельмі цяжка адрозніць, дзе праўда, а дзе проста механізм, які чалавек выпрацаваў у сабе. Але калі за добрае хваляць, гэта дае сілы далей гэта добро рабіць. Таму я думаю, тут ёсць жа розныя спосабы. Не трэба там дифірамбы чалавеку спяваць. Не трэба, не ведаю яго, неяк так усхваляць на ўвесь свет. Просто сказаць дзякуй табе за то, што ты робіш гэта. І гэта ўжо вельмі вялікая пахвала. Да? Дзякуй за... Дзякуй за тую каву, якую вы мне зварылі, она смачная была. Дзякуй за эту перадачу, якую вы там на Радыё Марыя запісалі і пусцілі ў эфір, она была класная, мне памагла, напрыклад, то, што вы робіце. Вось, і вось гэта і ёсць вось гэтая падзяка. Вось гэта і ёсць гэтая хвала. Мы можам хваліць людзей, не кажучы «маладзец», не кажучы «супер», не кажучы там «будь праслаўлёны». Можам хваліць людзей проста, што дзякуй, мне гэта было карысна, дзякуй, мне гэта песня спадабалася, дзякуй, мне было смачна, дзякуй, мне было прыемна, утульна і так далей. Называючы рэчаіснасць, апісваючы свае пачуцці. А дзяліцца сваімі пачуццямі гэта не заганна. Я думаю, што нават неадкрытыя людзі, яны здольныя хоць у нейкай ступені свае пачуцці выразіць. Таму што калі не здольныя, яны асацыяльныя. І гэта ўжо праблема. Таму проста дзяліцеся сваімі пачуццямі на пачатку. Кажучы, дзякуй, мне спадабалася. Мне было цікава, мне было прыемна. Негатыўнымі пачуццямі мы ж можам дзяліцца. Чаму не дзяліцца для раўнавагі таксама пазітыўнымі? Ёсць грахі, якія пераходзяць са споведзі ў споведзь і цягнуцца гадамі, нягледзячы на шчырую пастанову выправіцца. Як іх перамагчы, што рабіць? Жыць, мае хорошыя. Вось адзінае, таму што гэтае пытанне, думаю, кожны хрысціянін і я, і выслухачы дарагія можа задаць. Таму што у нас ёсць такія нашыя хатнія грахі, як тапачкі хатнія, такі мы прывыклі. Ведаеце, вот мае тапачкі такія расхожаныя пад маю стапу ўжо такія, там вось яны пазнаюць мою нагу. Вось такія тыя грахі, мы іх пазнаем, яны так впасаваныя ў нашае жыццё. І гэта з аднога боку мінус, таму што, ну, любы грэх гэта адсутнасць. Я глядзячы так, вось любое зло гэта адсутнасць. Значыць, ёсць нейкія ў нашым жыцці такія моманты, дзе чагосьці не хапае. З другого боку, добра, што мы іх ведаем, гэтыя грахі. Добра, што мы ведаем кантэкст, як мы себе паводзім, калі ён прыходзіць. Ведаючы кантэкст, ведаючы тое, у што гэты грэх б'е, ведаючы тое, вось, якім чынам мяне гэты грэх нішчыць, я магу далекасяжна запраграмаваць стратэгію змагання з ім. Таму што я ведаю свайго ворага. Ведаеце, часта перад матчам баксёрскім разглядаюць трэнеры, баксёры стратэгію свайго суперніка, як ён себе паводзіць, і заходзячы з гэтага распрацоўваюць сваю. І гэта вельмі мудрая рэч у духоўным жыцці. Калі мы называем духоўнае жыццё змаганнем, значыць, можам падглядзець,
як гэты грэх рэагуе. Менавіта для гэтага я ж і запісваў эпізоды нашых рэкалекцый, каб мы трошки пазнаёміліся са стратэгіяй, з тым, як гэтыя грахі дзейнічаюць, у што яны б'юць, чаго яны ад нас хочуць, да чаго запрашаюць. Каб мы маглі не згадзіцца, каб мы маглі ім супрацьстаяць, каб наше жыццё было больш поўным. Сэнс не ў тым, каб на граху зрабіць акцэнт, бо вельмі часта мы ў хрысціянстве на граху робім акцэнт. Акцэнт трэба рабіць на тым, што можа запоўніць эту пустку, якую это грэх стварае. На Богу, які вось гэта грэх нішчыць. Святая Фаустына пачула ад Езуса, што ўсе грахі, которые ёсць, это, як ведаеце, вот это смець, который на вагню просто на ляту згарае, яго ўжо няма. Бог можа нас пазбавіць гэтага ўсяго. І пытанне, чаму не пазбаўляе? Чаму пакідае ў нас то, што нас аддаляе ад яго? Таму што хоча нас, дзякуючы гэтаму, удасканаліць. Таму што дае свабоду дзеяння. Не можа заставіць нас быць ідэальнымі. Таму што хоча, каб мы гэты шлях прайшлі свядома з ім разам. Это называецца навяртанне, змена мыслення, змена пагляду. Дарагія, дзякую вам за пытанне, дзякую за тое, што на працягу гэтых 9 выпускаў былі з намі разам. І жадаю, каб гэтыя рэкалекцыі, можа, не змянілі шмат у нашым жыцці, але далі надзею. Каб яны далі надзею на тое, што нам перашкаджае, можа адысці на другі, трэці, чацвёрты план, можа знікнуць наша жыцця, але перш за ўсё, што ёсць той, хто увойдзе ў гэтыя пусткі, ёсць той, хто напоўніць вось гэтыя нашыя патрэбы, таму што любы грэх берацца з добрай патрэбы. І толькі Езус — гэта адказ на гэтыя нашы патрэбы. Няхай благаславіць нас Бог Всемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Зоапарк у галаве. Великапостныя рэкалекцыі на радыё Марыя.